Думаю, што большасць з вас нейкім чынам за ўсё жыццё неяк ды дакраналася да знакамітага сусвету Гарры Поттера. Нехта прачытаў усе кнігі па некалькі разоў, хтосьці пераглядае фільмы на Новы год як традыцыя, а камусьці прыходзіцца глядзець разам са сваімі дзецьмі. Але ж пра школу чараўнікоў, маланку на ілбе, лысага дзядзьку, якога імя нельга называць, здаецца, ведаюць усе. І нічога дзіўнага, што на базе гэтага свету рабілі дзясяткі камп'ютарных гульняў, і нават я не чуў і пра палову з іх. Зразумела, што гэта больш выглядала як бясконцая гісторыя па выдойванню святой каровы, і пра высокую якасць прадукту там гаварыць не прыходзілася. Я ўзгадаў для сябе літаральна некалькі, у якія сам бегаў. Скажам шчыра, што сур'ёзнымі канкурэнтамі хоць чаму-небудзь іх складана назваць. І вось настаў той самы момант, калі выйшла найбуйнейшая і найтэхналагічнейшая гульня па сусвету Гарры Поттера, якая яшчэ за пару месяцаў да свайго рэлізу пачала ўзбуджаць інтарэс да сябе мільёнаў аматараў. Вітаю вас, сябры, на канале Рудзі, налейце сабе сметанковага піва, а я паспрабую разабрацца без нахабных спойлераў, ці варта было так чакаць Хогвартс Легасі. Самы галоўны сюжэтны твіст, які нас будзе чакаць, дакладней тых, хто не пільна сачыў за навінамі пра гульню і купіўся на назву і сусвет, Гарры Поттера тут няма. І нават недзе побач не будзе, бо падзеі адбываюцца ў Англіі канца 19 стагоддзя вакол школы па падрыхтоўцы чараўнікоў Хогвартс і новага студэнта, то бок вас, якога бяруць адразу на 5-й курс. Хто вы, хто вашыя бацькі, ці жывы яны, ніхто гэтага не патлумачыць. Проста вы нейкі чарговы унікальны хлопчык, якога бяруць адразу на 5-й курс, і да ўсяго валодаеце суперрэдкім дарам. Ну, хто б сумняваўся. Адзін з настаўнікаў суправаджае вас да школы, і разам з ім вы трапляеце пад удар вялікага цмока. Чаго ён напаў? Што тут адбываецца? Якая такая старажытная магія? І хто ўсе гэтыя людзі? Далей па сюжэце. Хогвартс Легасі заяўлена ў нас як экшн-РПГ з адкрытым светам, і гучыць гэта сапраўды прывабна. Як і ў любой ролевай гульні, у пачатку вы можете наладзіць сабе персанажа на любы густ. Рост, колер валасоў, скуры, твар і ўсё гэткае. З ролевай складаючай на гэтым, на жаль, усё. Але пра гэта пагаворым крыху пазней. Як я ўжо ўзяў моду ў апошніх відэа, давайце прэпараваць гульню па асобных геймплейных частках. Першае — навучанне. І ўсё, што з гэтым звязана. Мы будзем атрымліваць квесты ад настаўнікаў, хадзіць, праўда, пару разоў усяго на заняткі да кожнага, вывучаць заклёны, як варыць эліксіры і гойсаць на мятле. Карацей, усім выглядам імітаваць студэнцкае жыццё. Сюжэтная лінія пабудавана так, каб вы паспелі схадзіць да кожнага і атрымаць патрэбную колькасць здольнасцяў. Тут можна навучыцца сябраваць жывёламі, як у тым жа кіно пра фантастычных стварэнняў, збіраць іх сакваяж, ды і выпускаць у бяспечным магічным месцы. Даюць магчымасць іх нават гадаваць, падсяляючы дзяўчынак да хлопчыкаў, таксама можна вычасаць і пакарміць. І з іх збіраць, зразумела, выключна па згодзе апошніх, пэўныя карысныя рэсурсы на паляпшэнне сваёй вопраткі. Яна, дарэчы, тут не проста разнастайная, а нешта на ўзроўні Sims. Пальчаткі, капелюшы, шалікі, плашчы, штаны ды пінжакі. У любы колер, фасон ды факультэт. Можна апрануцца, як вам захочацца. Я, напрыклад, не мог адмовіць сабе крыху шыкануць. Праўда, ўсё гэта дзіўна выглядае, калі ўвесь Хогвартс ходзіць у аднолькавых мантыях, а вы адзіны быццам збеглі з секонд-хенду, дзе апранулі, што паспелі ўрваць з кучы адзення. Як і дзясяткі іншых дзіўных момантаў, гэта ніяк не тлумачыцца. Нібыта, што вы зацыкліваецеся на такіх дробязях, атрымліваеце асалоду ад кастамізацыі. Гэта кастамізацыя даволі хутка пачынае напружваць. Асабліва, што вопратка валіцца амаль з кожнага куфра, і тое, што было для цябе топавым па характарыстыках паўгадзіны таму, ўжо далёка не такое і файнае. Далей ідзе мора квестаў, частка якіх хоць і не галоўная, але трэба для праходжання. Напрыклад, трэба вывучыць канкрэтны заклён, што спатрэбіцца далей. Таксама розныя спаборніцтвы тыпу дуэльны клуб, прыцягванне шароў і палётаў на мятле. Дарэчы, хачу адзначыць, што апошняе выканана вельмі кайфова, і лётаць па Хогвартшыне адна асалода, краявіды шыкоўныя, і разразаць паветра на крылах гіпагрыфа адна з рэчаў, якія моцна ўражваюць. Але акрамя тых палётаў, зноў жа бакавыя квесты, розныя галаваломкі ў замку і збор 1 трыльёну розных рэчаў. За ўсё, куды бы вы не пайшлі і што не зрабілі, гульня шчодра аплачвае ачыўкамі і дасягненнямі.
гульнямі. Распрацоўшчыкі ведаюць пра глыбінную прагу шматлікіх геймераў да атрымлівання ўзнагарод нават за самыя дробныя ўчынкі. І што дзеля іх многія пойдуць далёка, таму у гульні яны паўсюль. Дапамагаюць трымаць ваш рытм нават калі нічога не адбываецца, адсоткі праходжання, даследаванняў і забойстваў, таемных скруткаў глядзяць на вас адусюль, надаючы сэнс кожнаму кроку. Хтосьці, трапіўшы ў гэту неўратычную пастку, выйдзе толькі сабраўшы і зрабіўшы ўсё. А наколькі гэта было цікава, пытанне другаснае. Я паглядзеў у партфоліо распрацоўшчыка і чамусьці быў зусім не здзіўлены таму, што там убачыў. Апошнія гадоў 10 яны робяць дзіцячыя гульні па мульціках тыпу «Тачкі». Тыя самыя гульні, якія ніколі не выходзяць за круг сваіх аматараў ці дзяцей і не трапляюць у рукі выпадковага геймера, як правіла. Іх прынцып даволі просты. Дайце фанату яшчэ крыху яго сусвету, працяг гісторыі. А што там трэба рабіць? Простая аркадная гоначка, бадзялачка, то і не важна. І часцей яно, давайте будзем шчырымі, проста аднаклетачнае. Тады ў маёй галаве ўсё пачало складвацца ў адно. Як людзі, якія прывыклі паразіцировать на гатовых сусветах і дзецях, могуць зарабіць сур'ёзную РПГ з адкрытым светам? Да ніяк. Я падвёў вас да першай фундаментальнай праблемы гэтай гульні. Сюжэт Хогвартс Легасі поўны адстой. Неверагодна бляклы героі і персанажы. Хто гэтыя лялькі, за якіх не перажываеш ад слова зусім? Наш хлопчык настолькі салодка правільны, што, як сказаў мой сябра, я вучу забароненую магію, каб у яго хоць што было адмоўнае. Ты не адчуваеш свайго героя. Гэта проста інструмент для даследавання свету. Усё ў яго атрымліваецца, усе яму дапамагаюць, валодае неверагоднымі талентамі, выхаваны, прыгожы, толькі што не абсыпаны марцыпанам. Ну чыста сын мамчынай сяброўкі. Да гэтага нецікавыя амаль ніякія антаганісты, то бок злачынцы, нелагічныя моманты і пакрытыя пылам разважанні пра дабро і зло. Не, гэта нават не разважанне, а ўпэўненасць сцэнарыстаў у сваім меркаванні, і вас з такой сілай цягнуць да правільных, як яны лічаць, адказаў і дзеянняў, што ажно злуюць. Галоўная гісторыя тут патрэбна выключна, каб склейваць дзясяткі дробных геймплейных механік. Па сутнасці, гэта зборнік міні-гульняў, якія трэба было неяк аб'яднаць у адно. І каб не вывальваць усю кучу на галаву беднага геймера і не напужаць разнастайнасцю, усё падаецца часткамі, як ідзе, які-ніякі сюжэт. Безумоўна, так робіцца, канешне, шмат дзе. Сюжэт гэта стрыжань, але тут ён выконвае выключна утылітарную функцыю. Я правёў добрую гадзіну абурана выгаворваючы свайму сябру усе банальнасці і дурасці гісторыі. У мяне слабая талерантнасць да белетрыстыкі. Другая фундаментальная праблема гульні – тая самая РПГ, пра якую я сказаў на пачатку. Ад роліўкі тут амаль што толькі кастамізацыя знешняга выгляду. Праз паводзіны вашага героя, ваш выбар, а дакладней яго адсутнасць, у гэтай гульні нічога не залежыць. Вы можете сабе дазволіць толькі браць ці не браць нейкія квесты. Што тычыцца сюжэткі, варыянтнасць імчыцца да нуля. Карыстаецеся цёмнай магіяй, да на здароўе. Вам зробяць толькі за ўвагу без якіх наступстваў. Выбралі нейкі факультэт, усё роўна персанажы, з якімі будзеце ўзаемадзейнічаць, адны і тыя ж. Нават фінал будзе адрознівацца літаральна адной фразай, хоць і вам і дадуць дзякуй за такі шанец нешта выбраць. У самым канцы 35-гадзіннай РПГ гульні ў 2023 годзе. Вау! У Вікіпедыі ёсць спасылка на інтэрв'ю 21 года, дзе распрацоўшчык сцвярджае, нібыта ў гульні будзе важная сістэма маралі, але, як можам заўважыць, да рэліза яна не дажыла. Магчыма, не хацелі ускладняць вясёлае баўленне часу дарослымі механікамі ці не здолелі рэалізаваць, гэтага мы ўжо не даведаемся. У адным з квестаў на прапанову пайсці ў нейкае месца я мог ці зрабіць гэта з задавальненнем, ці не моцна хочучы. Варыянта адмовіцца не было зусім. Пасля гэтага я амаль перастаў чытаць дыялогі сур'ёзна, толькі па дыяганалі выдзіраючы галоўны сэнс скіпаў. Яны пустыя, наіўныя, напоўненыя сцэнарнымі клішэ і не нясуць амаль ніякай інфармацыйнай карысці.
Можна выбіраць, якія заклёны ці здольнасці удасканальваць у сістэме талентаў, скажа геймер. Зноў жа, гэта ніяк не ўплывае на героя, атачэнне, узаемадзеянне. Вы зможаце вывучыць усе таленты да апошняга. Да і ў талентах няма асаблівых заклёнаў, толькі паляпшэння ўжо вядомых ці тых, што даведаецеся праз квесты пазней. А цяпер да першага слова ў абазначэнні жанра гульні экшн. Дзіўным брыльянтам сярод казуальнай пасрэднасці асноўнага геймплею, нібыта яго рабілі асобныя людзі, блішчыць магічная баёўка. Нечаканая разнастайнасць, хуткасць і складанасць, прыгажосць заклёнаў, іх эфектнасць і эфектыўнасць. Сістэма комба і шчытоў разам ствараюць прыемную карцінку. Плюс да іх яшчэ дуэльныя выклікі на кожны бой, как дадаць магчымасць не засумаваць, калі прызвычаецеся, тыпу пратрымаць ворага ў паветры 5 секунд ці замарозіць, ці яшчэ што. Сапраўды выглядае так, што на экшн складаючую запрасілі іншых дасведчаных распрацоўшчыкаў, якія добра папрацавалі. Заклёны разбілі па каляровых групах, як і шчыты ворагаў, што ім адпавядаюць, каб вы былі вымушаны карыстацца рознай магіяй. Сістэма блокаў, контратак і суперудараў, ад якіх можна толькі ўхіляцца, мода апошніх гадоў, прадстаўленая ў тых жа God of War ці Star Wars Jedi. Падчас майго стрыму на Твічы, так, Руді цяпер ёсць на Твічы, пару разоў гулялі ў Хогвартсе, нядаўна, напрыклад, ганялі чужога па космасе ў Alien Isolation, так што далучайцеся, буду вас там чакаць. Дык вось, падчас стрыму заўважылі, нібыта баёўка нуднавата, але гэта было звязана хутчэй з маім стылем. Я выбраў сабе 4 заклёны і намагаўся абыходзіцца імі, але ж калі вы спрытней за мяне, дык можаце выкарыстоўваць болей, насычаючы поле бою феерверкамі з магіяй. Пры гэтым усім Хогвартс Легасі відавочна найлепшая гульня з усяго, што ствараліся для фанатаў серыі. Яна не з нейкага касмічнага ўзроўню графікай, але выглядае добра. Вось гэтыя палёты на мятле, краявіды, абшары чартоўскі прыгожа. У гэтым Поттерлендзе намагаліся прамаляваць кожную дробязь, зрабіць Хогвартс з кіно і кніг, удыхнуць магічнае жыццё ў сцены замка і напоўніць ім забаронены лес, Хоксміт і іншыя знакамітыя для аматараў мясціны. Усё, што я так хаяў у першай частцы відэа, усё гэта стала зразумелым не адразу, і дзесяткі гадзін я адкрываў для сябе гэты свет, які можа моцна ўразіць. Гэты набор міні-гульняў цудоўна мімікрыруе пад сапраўдную вялікую гульню і нават можа падмануць вас на час. Калі з вас спадае потараўскі вэлюм, упырснуты наркотык адпускае, вы пачынаеце задавацца пытаннямі, тады гульня разгубіцца, не ведаючы, што акрамя свету вам і прапанаваць. Літаральна некалькі відаў ворагаў, што не адрозніваюцца розумам. Падобныя падзямеллі, нецікавыя квесты, нежывыя NPC і грынд. То бок бясконцае паўтарэнне адных і тых жа чароўных і унікальных гульнявых механік. Я не здолеў злавіць потараўскую атмасферу кніг ды фільмаў. Мне не хацелася вывучаць усе куточкі, разглядаць замак ці чытаць дзесяткі цыдулак. Можа, зноў жа нейкая блогерская дэфармацыя, і я некуды спяшаўся, а гульня насамрэч казка ды падарунак. Калі у вас атрымалася, я за вас толькі рады, і тады гэта добрая інвестыцыя. Калі вы не вялікі аматар сусвету, дык я не ведаю, ці варта вам яе раіць. Я магу сказаць дакладна, што ў яе я не вярнуся, і каб была такая магчымасць, шчыра сабе я бы яе не набываў. Дарэчы, у Беларусі яна недаступна, а ў Еўропе каштуе як маленькі самалёт. Я, як і астатнія, купіўся на рэкламу, чакаў нешта вялікае, прапрацаванае, нават не глядзеў амаль геймплей, рыхтуючы сябе да сюрпрызу. Але, як казаў класік, вашы чаканні, вашы праблемы. Вы мяне, канешне, прабачце, але ж вывучэнне новага заклёну, гэта што? Накіруй стрэлачку, націсні кнопачку. Колькі мне гадоў на погляд распрацоўшчыкаў? Я мо зараз каго і пакрыўджу, але скажу. Гэта гульня для падлеткаў, з падлеткавымі механікамі і падлеткавай жа гісторыяй. Гэта, канешне, не значыць, што яна не зможа спадабацца даросламу чалавеку. Яна прэсная і жудасна простая, але потараўская, прыгожая і насычаная рознымі магчымасцямі. Таму прадасца мільёнамі і мільёнамі жа будзе праходзіцца. Ведаю, што мае словы выклікаюць у некаторых буру, таму чакаю вас у каментарыях. Не стрымлівайце сябе, хто калі не вы абароніць слаўнае імя Хогвартс Легасі. Пад адным з маіх старых відэа быў каментарый не адносна маёй
канкрэтнай працы, але ж з пасылам гледача, каб я не пачаў проста хейціць усё навокал, як робяць шмат якія блогеры, будуючы на гэтым свае кар'еры. Я гэта запомніў і заўсёды стрымана стаўлюся да праколаў, багаў і недапрацовак, намагаюся не акцэнтаваць на іх увагу, шукаючы плюсы, разумеючы, што на любую гульню знойдзецца геймер. Але ж Hogwarts Legacy заляцела з коштам сапраўднай AAA гульні, вялікім замахам і шчыра падманула мяне. Я адчуваю сябе ашуканым, мо таму і такі гнеўны агляд. У любым выпадку чакаю на вашыя меркаванні. Вялікі дзякуй усім, хто падтрымлівае канал на Patreon, пра што вы глядзіце гэта відэа раней за астатніх і моцна мяне падтрымлівайце. Гульні з тым не робяцца танней. Для тых, хто не гатовы ісці на іншыя сайты, рабіць грашовыя падпіскі, ставіць VPN і так далей, ёсць магчымасць падтрымаць тут на YouTube, націснуўшы «Дзякуй» ды пакінуўшы вылучаны колерам каментарый. Таксама не забывайцеся ставіць панскія падабайкі. Я Рудзі, усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч тут і на Твічы.